Добрый день усім добрым людям. Вось знаёмы прывалок нам такую сельскагаспадарчую лябёдку, якая замяняе коня, матаблок і ўсё астатняе. Яна нешта пачала дрэнна працаваць, перастала слухацца гэтых кнопак пуск і стоп. Тут збоку ёсць такая педалька, каб разматываць, таксама якар, які ў глебу ўтыкаецца, а вот тут усярэдзіне электрычныя глузды. Паглядзеў мой сын, разабраўся. Справа ў тым, што адзін з кандзёраў, ён, бачыце, уздуўся, аж электраліт папёр з-пад клем. Яго можна запросто разабраць, і ён на 20 мікрафарад. Такога ў нас не было адмысловага, але мы знайшлі вось савецкі, яшчэ тых гадоў, такі кандзёр. І зараз паспрабуем запусціць. Дарэчы, тут усё зроблена добра і вельмі якасныя украінскія тут стаяць пускацелі з кантактары вось гэтыя. Шмат іх было раней. Зараз паспрабуем запусціць. Зараз паспрабуем уключыць. Націскайце кнопку старт. Напруга амаль не прасела. Выключайце, калі ласка. Магутнасць гэтай лябёдкі напісана ў пашпарце 1,5 кілаваты, але вось калі мы на халастую скручвалі яе, атрымалася 250 ватт. Усё працуе выдатна. Атрымалася так, што вось гэты стары кандэнсатар 72 года, ён нам дазволіў запусціцца і зноў працаваць гэтай лябёдцы. Магчыма, тут не мае такой ёмістасці, як тут пазначана, але ўсё гэта працуе, а гэты на свалку гісторыі. На сметнік гісторыі. Усім усяго найлепшага.